Самое вясёлы гэта вот момант такі быў цікавы. Сюды трапіў адседжваць суткі я бацька. Карацей, ён прыйшоў недзе там на Пушкінскую і спрабаваў як бы падтрымаць амапаўцаў. Маўляў, давай бі іх там, лупі, валі і так далей. Але так атрымалася, напэўна, ён крышэў, але амапаўцы не сообразілі, што гэта было, і ўзялі яго. Яго вось тут судзілі. Чэрвеньскі суддзя з Чэрвеня, яму далі 12 сутак. Ён спрабаваў апраўдвацца, ён казаў, што я свой, я там езжу на аўтапрабегі пад сцягамі і так далей. Но яму ўсё роўна далі 12 сутак. І вось калі ён выйшаў, амапавец яго абняў, это быў вельмі злы амапавец, і сказаў, што ну, всякое бывает, так что, братан, держись, в следующий раз будет меньше. Так что 12 суток атрымаў, ну вот такі вот момант быў так само.